Крайну пад азёрам сіні, лугоў раздолле да шырокі стэп, сынам даючыя жыццё жанчыны і нівы, родзячыя хлеб, благаслаўлёныя лясы нашы і рэкі, наш белы сад, блакітныя ляны, благаслаўлёныя заўсёды і навекі, краіны нашай верныя сыны, адвечныя шляхі маёй айчыны, мячы і кнігі Белай Русі і гарады, дзе родзяцца Скарыны, сялібы, скуль выходзяць Кастусі, благаслаўлёныя старыя ў пушчах дрэвы і мовы родны найсвяцейшы скарб, старой зямлі старэйшыя напевы і продкі нашы, што ў курганах спяць. Думаю, што трэба памаліцца. Мы ж прыйшлі на малітву. А какую молитву? Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амінь. Ну што ж, светлая ёй памяць. Вечны спачынак дай ім, Пане, і святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай спачываюць у супакоі Божым. Амінь. Добрый вечер. Место хорошее находится. Так, там же вы выберите место, где будете припиняться люди. Вы.